як вызначыць сябе беларусаў і у перспектыве дасягнуць незалежнасці, так, тому што мы памятаем, што вся Беларусь была ў складзе расійскай імперыі, так, і трэба было дабіцца таго, каб нас прызналі як асобную нацыю, якая мае права на сваю дзяржаву. У тыя часы 19 стагоддзя, то есть для гэтага магло быць некалькі падставаў. У першую чаргу это ўласная традыцыя дзяржаўнасці, але беларусам было складана апеллировать да гісторыі Великага княства Літоўскага, бо там уже літоўцы на гэтым полі пасліся. І тады пачынаюцца крытэрыі, якія былі прынятыя для навукі таго часу. Так, таго гэта якога, давайте удакладнім. Конец 19-го, початок 20-го стагоддзя. То есть, тому что мы павінны разумець, што тады навука выглядала па-іншаму, так, і думкі былі па-іншаму будаваліся. І тады цалкам нармальна было казаць пра чысціню крыві, чысціню паходжання, тому што зараз мы ўспрымаем усе гэтыя словы праз прызму Другой сусветнай вайны і злоўжывання гэтых тэрмінаў нацыстамі. Але тады яшчэ да нацыстаў это было цалкам рэспектабельна ўжываць такія тэрміны. І таму дзеячам беларускага нацыянальнага руху трэба было паказаць, што яны адрозніваюцца у першую чаргу ад расіянаў, тому што менавіта расіяне спрабавалі ўключыць беларусаў у такую участку вялікага рускага народа, так. І трэба было паказаць, што мы іншыя. А якім чынам? Толькі на падставе нейкіх крытэрыяў моўных, этнаграфічных, па рэлігіі таксама не асабліва можна было тут адрозніцца. І тады многія навукоўцы, якія спрабавалі пісаць першыя падручнікі па гісторыі, геаграфіі, яны пачалі выкарыстоўваць менавіта ідэю, што самае галоўнае адрозненне паміж беларусамі і рускімі гэта паходжанне. І тут важна паказаць таксама, што беларусы яны крыху вышэйшыя, так, і таму была апеляцыя да крыві. Прабачце, вось давайте зараз тут крыху спынімся, таму што вельмі цікава. Чысціня крыві. Вось вы зараз, я хацеў запытаць, але вы самі так падышлі да гэтага моманту, да? Увогуле, што такое чысціня крыві? Якія кампаненты сведчаць там аб яе чысціні? Што такое чысціня крыві? Гэта як? Як вы патлумачыце гэты тэрмін? Зноў жа, мы павінны памятаць, што мы кажам пра канец 19 стагоддзя, так? І чаму вось гэтыя словы так гучалі? Таму што чысціня крыві, яна асацыюецца з арыстакратыяй, так? Бо для яе заўжды было важна лінія паходжання і дынастычныя правы таксама па гэтаму прынцыпу наследаваліся. То есть па чысціні крыві ты можаш даказваць сваё права на ўладу. І гэты канцэпт ужо з арыстакратыі ён перайшоў на народы. То есть чым больш чысты народ, чым яго нейкая лінія паходжання празрыстая, то ён мае нейкія большыя правы на існаванне і на панаванне, так. І таму зноў жа вось гэтыя канцэпты чысціні крыві і змяшанай крыві, яны былі вельмі папулярнымі ў антрапалогіі ў тыя часы, таму што яны мелі палітычнае вымярэнне. Але зноў жа мы разумеем, што насамрэч все, конечно, крыху не так, паколькі нават калі згадаць, чаму апеллировали да чысціні крыві ў выпадку беларусаў, што яны сядзелі ў лясах, таму практычна ні з кім не змешваліся, бо хто ў тыя балоты і лясы дойдзе, каб з беларусамі змяшацца. То есть той галоўны крытэрый, па якому можна было выводзіць чысціню крыві беларусаў. То бок не арыстакратыя ніякая, а мы папросту самі па сабе. Балотныя люди. Паляшуцкія балоты, дзе сядзяць сяляне, якія там чужынцаў стагоддзямі не бачылі. Але наўрад ці это кажа пра нейкі прагрэс, развіццё. І таму мы тут маем толькі такую рытарычную формулу, якая насамрэч мае мала што з рэчаіснасцю, паколькі калі мы ўсё ж такі звернемся да гісторыі цывілізацыі, то бачым, што нейкія цэнтры прагрэсу альбо развіцця хутчэй паўстаюць там, дзе сутыкаюцца розныя народы, дзе паўстаюць метраполісы. І ясна, што Беларусь ніколі сапраўды такім метраполісам не была, хаця, конечно, ўсё ж таки это было скрыжаванне народаў, шляхоў, бо тут
ну, топталіся розныя заваёўнікі з цягам часу, ну і все роўна мы на сутыку, як бы можна нават сказаць, цывілізацыі каталіцкай і праваслаўнай. Угу. Ну вось давайте яшчэ раз па палічках, каб усё было. Мы размаўляем пра чысціню крыві беларусаў і не мы шукаем, а вы кажаце пра гісторыю, пра гістарычную думку там канца 19-го, пачатку 20-го стагоддзя, як беларусы, нацыянальны рух, прадстаўнікі нацыянальнага руха, як яны шукалі гэтую чысціню крыві беларусаў, так? І вось, каб нас, а то, ведаеце, прапаганда наш зараз, глядзіце, ластоўскі, яму толькі не хапае там свастыкі і так далее, і это таксама. Вусікаў. Ну, гэта ўсё канец 20-го стагоддзя, вось пра гэта гутарка. Першае. Другое, вы спыніліся там у папярэднім моманце на такім слове, як перавага. То бок прадстаўнікі нацыянальнага руху, яны шукалі эту перавагу над расейцамі, каб даказаць, што мы не расейцы. Ці знайшлі? І што знайшлі, калі ласка? Сапраўды, можна сказаць, што знайшлі, паколькі ўсё-такі праграма, хаця б па мінімуму, была рэалізаваная, то плане, што была абвешчана спачатку БНР, потым ўсё ж такі была створана савецкая форма дзяржаўнасці, то есть праграма максімум як бы была дасягнутая, так? І пытанне ў тым, што вось гэтыя ідэі, якія былі пачатку 20-го стагоддзя, яны нават ратрансліраваліся потым і ў БССР, таму што можна ачыніць падручнікі Ігнатоўскага па гісторыі Беларусі ці Аркадзя Смоліча па геаграфіі, і ў БССР таксама сцвярджалася пра тое, што па сваім паходжанні беларусы — гэта чысты народ, які адрозніваецца ад тых жа расіян ці украінцаў. І тут важна сказаць, што вось гэтыя такія антрапалагічныя прыкметы, так, як бы, калі мы кажам пра паходжанне, яны тады змешваліся з культурнымі. То есть трэба было, то есть па сваім антрапалагічным тыпе сцвярджалася, што беларусы — гэта чысты еўрапейскі народ, як бы, а расіяне — гэта тыя, скажем, каланісты, якія змяшаліся з фіна-вуграмі і цюркскімі народамі, і таму яны, скажем, не належаць да кола еўрапейскай цывілізацыі. Вось, і таму так пра вышэйшасць беларусаў. Адпаведна, беларусы больш культурна выглядаюць, і яны, як бы, маюць, ну, па сваёй гісторыі доступ да еўрапейскіх каштоўнасцей, там, права і гэтак далей. І вось такія ідэі, яны былі ў свой час вельмі папулярныя. Але зноў жа, я тут трошачку хацеў бы таксама пракласці масток у сучаснасць, што калі мы кажам вось пра такія ідэі чысціні і вышэйшасці, то хаця яны, як бы, агучваліся на старонках навуковых выданняў ці прапагандаваліся ў падручніках у тыя часы, ну, умоўна кажучы, 100 гадоў назад, але яны ўсё ж такі пакінулі свой адбітак у такіх папулярных. Алексей, а зараз вось ёсць такі ў сацыяльных сетках, кажуць, вышэй за беларусаў не скокнеш. Гэта ж ужо не пра арыстакратію, не пра чысціню крыві. Пра што гэта з пункту гледжання сацыялогіі? Тут пасля пратэстаў такія думкі, такія... Тут заўжды ёсць такі патрыятызм пра тое, што хочацца лічыць, што вось тая супольнасць, да якой ты прыналежыш, яна як бы лепшая за іншых. Ну гэта добры патрыятызм, альбо ўжо з душком? Ну, не, ну, як бы, я думаю, што тут ёсць цалкам натуральныя падставы, таму што мы хочам мець нейкі пазітыўны фідбэк ад таго, што мы кімсьці сябе называем. У тым плане, што, ну, нават можам паглядзець на папулярнасць спартыўных спаборніцтваў, так? Чаму аматары заўзеюць за зборную сваёй краіны, так, і радуюцца яе поспеху. То есть, ну, ты ж сам не ганяеш на футбольным полі гэты мячик, так? То есть забіваюць галы зусім іншыя людзі, але тым не менш мы бачым, што это сапраўды тое, што яднае, так? Таму што мы перамаглі, і мы радуемся тым перамогам, як быццам это даказвае тое, што наша краіна у чымсьці лепшая. І гэта як бы натуральная рэч. Я хочу пытанку змяніць. Вось у нас была пытанка пра Расію,
Пра Z-патрыёт, які абвінавачваюць вайскоўцаў расійскіх у здрадніцтве. Ну, мы да яе яшчэ вернемся да этой пытанкі, калі Плюшчык прыйдзе да нас. А давайте зараз так сфармулюем, калі ласка. Беларусы значна большыя еўрапейцы, чым расіяне. І вось гэта будзе ў шапцы. А потым два варыянты я даю. Першае, канешне, а другі варыянт гэта там, не ведаю, гэта махровы нацыяналізм. Давайте вось так, да? Паспрабуем. Беларусы закіну пару тут вось будзе апытанчка, мы выслухаем вас і нашы гледачы таксама і будуць галасаваць. Можа быць, не адразу, калі ласка. Ну, у тым плане, што калі мы кажам пра чысціню крыві і паходжання, то это антрапалагічныя канцэпты, якія ўжо фактычна не выкарыстоўваюцца сучаснай навукай, і таму я кажу як бы пра інтэлектуальную гісторыю. Але ўсё роўна, мне падаецца, мы можам казаць пра пераемнасць гісторый, пераемнасць традыцый, скажем, праз тое, што каштоўнасці сацыяльнай нейкай супольнасці яны выбудоўваюцца стагоддзямі. Таму што мы можам смела казаць, напрыклад, пра сямейнае выхаванне. Я памятаю, як мяне выхоўвалі бацькі, пра што яны мне казалі, і гэта вызначае шмат у чым, як я ўспрымаю сучаснасць. І ясна, што ў дадзеным выпадку мы можам казаць пра розныя палітычныя традыцыі як бы Беларусі і Расіі, паколькі Беларусь была ўключана ў склад Вялікага княства Літоўскага, потым Рэчы Паспалітай, і фактычна толькі напрыканцы 18 стагоддзя яна была цалкам уключана ўжо ў склад рускага міра. А мы разумеем, што ВКЛ і маскоўская дзяржава гэта былі розныя па сваіх каштоўнасцях, так, палітычныя дзяржавы. І мне здаецца, што якраз тут, як бы ў гэтай традыцыі, якая зусім па-іншаму вызначае, напрыклад, правы грамадзяніна, стаўленне да іншых народаў, то есть адсутнасць, напрыклад, у беларусаў такіх вялікадзяржаўных комплексаў. Гэта тое, што фактычна мацавалася стагоддзямі, і яно бурылася праз, ясна, што праз працэсы русіфікацыі, саветызацыі, але мне здаецца, што это ўсё ж такі такі трывалы падморак, які рэальна існуе і які можа служыць паставай для разрознівання беларусаў і расіянаў. Ой, ведаеце, напружваюць мяне такія размовы, насамрэч. Таму што гэта вельмі пра чысціню крыві, небяспечна. Увогуле, вось гэтыя нацыянальныя ўсе размовы, я вось зараз думаю, так, у нас былі свае каштоўнасці, вы кажаце пра права чалавека і так далее, так далее. І тут мы вось чамусьці адразу кажам, спыняемся на гэтым. Так, былі такія, але не, мы праз косачку кажам, а вось у расейцаў не было. І разумееш, і вось мы такія ёсць літоўцы, такія палякі, украінцы, там яшчэ там латвійцы, эстонцы і так далее. У нас вось былі такія каштоўнасці. А вось у гэтых не было. І гэта, ведаеце, агідна. Мы нібы... І яны таму і ваююць з намі. Яны таму і ідуць на нас, яны таму і Украіну эту бомбардыруюць. Таму што ім агідна. Так, яны разумеюць... вось 90-е годы, гэта што такое? Яны толькі з этого саўка галаву паказалі і ўбачылі, што яны так... яны насамрэч людзі другого сорту. Таму што ўвесь свет пайшоў наперад, але ж мы ж такія, вось мы ж это ўсё, мы сумленна, гэта так атрымалася, а вы нас, вось людзі, вось у нас былі такія каштоўнасці, мы за правы чалавека, за законы, а вы там у сваём там саўке, там ўсё жыццё. Я б таксама пайшоў ваяваць, халера. Сапраўды, калі б вось мне пастаянна тыкалі, што ты там нейкі такі вось з гэтымі вузкімі вачыма, ўсё. Так, мне было пагідна, я пайшоў ваяваць. Дзе я не маю рацыю? Навошта мы заўсёды пра гэта... Сапраўды існуе такі,
некалькі непрыемных комплексаў, якія сапраўды захоўваюцца гісторыю, тым ліку калі мы вот кажам про тых же самых расіян, что вот это некая мешанка там с фіно-вуграмі і тюркамі, то конечно вот там гучыць такая некая фанаберыя, так, как бы з расавымі такімі адценкамі. І з іншага боку, а што дрэннага, напрыклад, у фіно-вуграх, так? Што дрэннага ў тюрках? То есть это свае народы, якія маюць свае гісторыка-культурнай адметнасці, яны нічым не горшыя, там, скажем, за еўрапейцаў. Скажем, ладно, там, скажем, славянаў, так, нічым не горшыя. Але як бы гэта фанаберыя ў дачыненні да расіян, яна сапраўды існуе, як бы, і калі мы кажам про тое, што да, мы там як бы іх там включаем з еўрапейскага кола, гэта як бы даўняя традыцыя такой антырасійскасці, якая была вельмі папулярнай у заходняй Еўропе тады, таму што трэба было паставіць Расію як ворага. І можа быць у нейкай ступені тое, што мы бачым зараз, это таксама нейкая спадчына вось гэтага супрацьпастаўлення. Потому что россияне адчуваюць сябе чужымі, то есть тому что іх там пастаянна іх там яны рагочуць з мовы. Не, чакай, я ўпэўнены, што гэта узаемныя працэсы пачынаюцца, як бы, але як бы зноў жа так ці інакш мы кажам про тое, што ёсць адрозненні, як бы, якія яны в прынцыпе замацаваныя, так. Пытанне ў тым, што як бы мы не павінны гэтыя адрозненні ператвараць у іерархіі, так. Як бы про тое, што калі людзі ад нас адрозніваюцца, то не азначае, што яны чымсьці горшыя, так, што мы не павінны смяяцца там з іх мовай, так. Просто іншыя, так. Але ёсць заўсёды, прабачце, Алексей, ёсць заўсёды такія тэрміны, як мадальнасць, так, стаўленне того, хто штосьці гаворыць, да таго, што ён гаворыць. Мадальнасць, канатацыя, гэта ўсё ёсць. І, канешне, вы слушныя рэчы зараз нам распавядаеце, што мы, чым яны горшыя за нас, там, фіно-угры, там, за славян, чым яны горшыя? Нічым. Але ёсць заўсёды гэтая мадальнасць. Нічого з ёй не зробіш. Ты крыўдзіш таму, што самаідэнтыфікацыя ад адваротнага праходзіць. Так гэта, калі б РФ не спрабавала нас знішчыць культуру, так мы пра гэта не казалі. Дык дайце ім, прабачце, калі стюлей. Яны ніколі не знішчуць, напрыклад, Францыю. Не знішчуць яны Францыю, таму што Францыю, или Англію, яны не знішчуць. Чаму яны нас заўсёды знішчаюць? Просто мы суседзі такія блізкія. Але я просто хацеў бы нагадаць про тое, што калі мы кажам про тую Францыю ці Брытанію, то гэта таксама тыя дзяржавы, якія знішчылі мноства народаў, так, потому што тая ж самая Францыя это праект уніфікацыі, пад якой яны ж пікардыйцаў, брэтонцаў і гэтак далей, шмат народаў, якія мелі на свае мовы і адрозныя мовы. Яны все як бы сталі Францыяй, так? То бок, чым тут як бы Расія адрозніваецца? Расія таксама такі ж падобны імперскі праект, які хоча імкнуўся ў 19 стагоддзі, калі была расійская імперыя, дасягнуць падобнай уніфікацыі. А чаму Англія выйшла з гэтага праекту? Так неяк, я не сказаў бы, што без крыві. Таксама мы памятаем, што як бы уэльсцы, шатландцы, ірландцы, яны таксама як бы патрапілі пад каланіяльны ціск, як бы і павінны былі стаць англічанамі. У ірландцаў, напрыклад, яны карыстаюцца да гэтага часу практычна ўсе англійскай мовай. Это зноў жа спадчына такая. Ірландцы? Конечно. У Дубліне вас бы забілі ўжо там. Часто у Ірландыі на вуліцах Дубліна чулі галійскую мову. Не, я там не быў. Але так падаецца, што гэта толькі такое ўражанне складваецца. Сапраўды на англійскай, да? Хто нас з Дубліна глядзіць? Там ангельская мова? Я думаю, там ірландская нейкая там цікая. То есть яны вучаць школу галійскую мову, але як бы размаўляюць на крыху ў правінцыі. Ясна, што ў гарадах яна практычна адсутная. І гэта таксама вынік каланізацыйнага ціску, у тым плане, што мы можам сказаць, што нароўні, што Францыя, што Брытанія, што Расійская імперія, яны ў свой час былі калоніямі, то есть імперіямі, якія імкнуліся некае блізкае кола да сябе, асіміляваць і зрабіць іх англічан, французаў і расіян. І мы патрапілі пад падобны ціск з боку Расіі.
Але мне здаецца, што вот вялікае дасягненне, што пры ўсім тым як бы захаваліся, так, тому што ўсё ж такі ёсць пачуццё самасвядомасці, з беларускай мовай все складана, але прынамсі разуменне того, што мы беларусы, як бы яно, по-моему, яно ўжо не сыдзе, і гэта дае спадзеў на будучыню. А вось давайте апошняе пытанне. Вельмі такая тэма, яна шмат баковая такая. Шмат энергії. Ну так, ну цікава. Давайте вернемся до пачатку размовы нашай. Вось яшчэ раз былі тыя людзі, якія шукалі... Пра чысціню крыві? Так, якія шукалі гэтую чысціню крыві. Апошняе пытанне, на што ўсё гэта было патрэбна? Ну, то бок мы не толькі на што... Аддзяліцца ад Расіі. Мы не Расія, да? Мець такі доказ і мець гэтую нацыянальную свядомасць. Але... Ну, дзеля чаго? Каб акрэсліць межы і ваяваць за іх? Навошта гэта ўсё было? Гэта ўсё было дынамічным, паколькі, калі мы кажам пра 19 стагоддзя, то тады яшчэ не было задачы стварыць сваю дзяржаву, так? То есть першыя мэты былі, нават было такое зацікаўленне чыста сваёй радзімай, што тут як бы ёсць нейкія моўныя адрозненні, этнаграфічныя, як бы, і было цэлае пакаленне такіх дзівакоў, якія ўключаліся ў навуковыя праекты, часта расійска-імперскія, каб апісаць гэту зямлю. Вось ужо калі мы пачынаем разумець, што вот, да, мы можам акрэсліць гэту супольнасць як нейкую іншую, бо ёсць моўныя этнаграфічныя адрозненні, тады ўжо пачынаецца такі этап палітычны, калі паявляюцца людзі, якія пачынаюць гэта выкарыстоўваць ужо з палітычнымі мэтамі. У першую чаргу казалі пра культурную аўтаномію. Так, то есть першыя задачы, якія ставілі прадстаўнікі беларускага нацыянальнага руху, ўжо гэта было не стварэнне сваёй дзяржавы, тому што, ну, да гэтага было яшчэ трэба дайсці. То есть казалі пра тое, што вось пажадана было б, ну, напрыклад, каб мы мелі права выдаваць кніжкі на сваёй мове, так, ствараць беларускія школы. Потым пачалася размова пра тое, што добра было б і ў царкве, і ў касцёле мець магчымасць як бы казаць па-беларуску. Тут таксама шла доўгая і зацятая барацьба. Вось. І ўжо такім рашучым рубяжом стала Першая светная вайна, паколькі тады абрынуўся палітычны лад ўсёй Еўропы, і гэта дала нечаканыя магчымасці, на якія ніхто не спадзяваўся, так? То есть Польша, якая была падзелена паміж 3 імперыямі, якія ў яе былі шансы на тое, каб аднавіцца. Ну, практычна ніякіх, але вось катастрофа Першай сусветнай вайны, яна дала, ну, зусім іншыя раскладкі, і ўжо ў 1915 годзе, дарэчы, Вацлаў Ластовскі упершыню кажа пра тое, што беларусы павінны дабівацца сваёй незалежнай дзяржавы. І ясна, што гэта такая ідэя, яна павінна была мець, ну, скажам, навуковы фундамент, у плане, што трэба было паказаць, чаму беларусы павінны мець гэта права, так? На якіх паставах яны дабіваюцца сваёй дзяржавы, і тады ўжо вступаюць у сілу всякія навуковыя, лінгвістычныя, антрапалагічныя аргументы. І ясна, што все гэтыя ідэі пра паходжанне, пра кроў, яны, в прынцыпе, конечно, былі скарыстаны палітычна. На жаль. Ну, чым на жаль. Але ж мне падабаецца, што мы так з табой здзівіліся, так? Што з гэтых ідэй пастала сучасная беларуская дзяржава, так ці інакш. Не, я маю на ўвазе, канешне, Гітлера. Я ўвогуле так узяў, не пра Беларусь, я кажу. Мне падаецца, што гэта добры знак, што мы так здзівіліся і абурыліся з табой пра гэту чысціню крыві, што гэта добры знак пра нас сучасных, што для нас гэта ўжо, ну, які-то такія рэчы. Не ведаю, што сказаць. Для мяне гэта страшная тэма, як фемінізм, як ўсё это вось такое... Пачынаецца. Склізкае. Што мы павінны разумець, што сапраўды вось гэтыя аргументы, яны ўжо
непрымальныя, так, тому што прычыне крыві, паходжання і так далей. Ну, хаця, ну, напрыклад, даследуюць зараз паходжанне народаў, этнасаў з дапамогай генетыкі, вывучэння галгрупаў. Это насамрэч ёсць такі актуальны навуковы тренд. Але, ну, все роўна мы не кажам пра чысціню крыві, але трэба разумець, што, ну, мы не можем применять категории сучаснасці до того, что было раней. То есть трэба разумець, что вот раней думали и казали інакш, і трэба вот до гэта ставіцца менавіта ну, з контексту той эпохи. То есть як тады казалі і чаму гэтыя ідэі былі агучаныя, а не так, что гэта адкідваць паколькі зараз так не прынята. То есть, ну, трэба разумець, что меняются часы, меняются люди, меняются і ідэі. Так, зразумела. Все ж таки у мяне будзе яшчэ апошняе пытанне. Чакайце, я хочу да апытанкі вярнуцца. Беларусы рэальна еўрапейцы, а расіяне не. Ці згодны вы з гэтым? І 84% прагаласавалі за тое, што, канешне. Конечно. 84. А 16 за нацыяналізм махровы. Ну, добра. Ну, нехай гэта будзе там на сумленні нашых гледачоў. А пытанне у мяне, то бок гэта яшчэ нармальна. Зараз вам будзе пытаннечка вам. Учора у нашай суполцы у Ютубе, ну, суполка гэта калі там нешта там тэкстава пішацца, выкладаецца і так далее, нейкія карціначкі, можна вось апытанку таксама зрабіць у суполку. Мы зрабілі. Якая, пытанне было такое, якая для вас галоўная тэма мінула тыдню? І гэта не вось Украіна-Беларусь, не Дураў, не свой варыянт якісьці там. Галоўная тэма, ведаеце, Алексей? Гэта праезд танка з БЧБ сцягам па Курскай обласці. І з гэтага вынікае маё апошняе пытанне. Смаленск даш ці не? То есть пытанне пра еўрапейскую нацыю табе не абурае, а вось... А я услыхаў там? Так. Ну, сказаў. Ну, насамрэч, это, конечно, цікавае пытанне, тому што ёсць зноў жа этнаграфічныя мапы канца 19 стагоддзя. Ёсць вядомая мапа Еўхіма Карскага, якая была пабудавана на вывучэнні моўных дыялектаў, і большую частку Смаленшчыны ён заносіць да мовы, ну, да арэала пашырэння беларускай мовы. Іншая рэч, што ўжо, скажем, дзяржаўныя ўтварэнні 20 стагоддзя яны не заўжды супадалі з моўнымі межамі. Так, і ўжо прэтэндаваць зараз на нейкія такія перагляды тэрыторыі, гэта здаецца мне такім вельмі небяспечным шляхам, які будзе весці да пастаянных такіх войнаў і канфронтацый. То есть мне здаецца, што ў дадзеным выпадку добрым шляхам было б такое, ну, мягкая сила культурнай палітыкі, так, ну, што мы ведаем пра Смаленшчыну, так, то есть ці шмат там беларусы едзяць у нейкія тыя самыя моўныя этнаграфічныя экспедыцыі. Это уже давным-давно за российской межою, и мы вот только вот любим пошиковать вот этими ревизионистскими претензиями. Мы не ведаем про тых людей, так, мы ничего не ведаем про то, что они думают, на какой мове они уже зараз размовляют и так далее. Там мы все эти претензии, они абсолютно, ну, такие высмоктанные с пальца. Мне здаецца, што самае важнее было б ўжо ўсё ж такі прынамсі будаваць сваю дзяржаву ў сваіх межах і каб тут была, ну, нармальная краіна, з нармальнай самасвядомасцю, з гістарычнай памяццю, культурнай ідэнтычнасцю. Вось і давайте будаваць яе так. Дзякуй, Алексей. Дзякуй, паважаны гледачы. Гэта быў Алексей Ластоўскі, кандыдат сацыялагічных навук. Дзякуй вам. Размову вялікі. А пра Смаленск, пра Смаленшчыну мы яшчэ паразмаўляем ці за Кудовічам, ці з Красуліным, з нашымі гісторыкамі, таму што гэта пытанне цябе цапляе, так? Глыбокая, цікавая тэма. Там, дзякуй, Алексей. Дзякуй, Алексей. Адпусцім вас уже.